Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні батальён Літвін разам з батальёнам Волат знаходзіліся на найгарачэйшым напрамку фронту Украіны на абароне Бахмута. Працавала выведка абодвух батальёнаў і мінамётныя падраздзяленні. Пацверджана, што разлікам ПТРК «Мілан» быў знішчаны назіральны пункт ворага з асабовым складам акупантаў. На гэтым жа напрамку актыўна працуе наш медэвак, які дапамагае сумежнікам эвакуяваць параненых. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова праводзіла выведку пазіцый ворага і карэктавала дальнабойную артылерыю сумежнікаў. Страт і параненых на мінулым тыдні ў палку Каліноўскага няма. Таксама на мінулым тыдні мы наведалі вучэбную роту і зафіксавалі фінальны этап трэнаванняў рэкрутаў перад размеркаваннем іх у падраздзяленні палка. Паглядзець рэпартаж можна на нашым YouTube-канале і ў Telegram. Запаўняйце анкеты ў нашым чат-боце ў Telegram і далучайцеся да палка. Разам да перамогі! Усе актуальныя навіны, дэталі і падрабязнасці падзей вы можете знайсці на нашым афіцыйным сайце і ў сацыяльных сетках палка. Інфармацыя, якая тычыцца дапамогі палку Каліноўскага, таксама знаходзіцца на ўсіх нашых афіцыйных крыніцах. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!